Гора мухомора. Як у пана мухомора, в лесі здарылася гора. Капялюш яго прапаў. Мухомор сяброў склікаў. Сыраешкі і ваўнянкі, рыжык, бабка, махавік, нават бледная паганка і заечны баравік. Дзень шукалі за кустамі, пад ігліцай і лістамі, ды стараліся дарма. Капялюшыка няма. Сталі стомлена ляпня, раптам скок, вавершыня. Капялюшык ім прыносіць, прабачэння шчыра просіць. Добры дзядька мухамор, вось ваш галаўны убор. Браў яго на маскарад. Сёння я дзіцячы сад.